На прыём да памочніка прэзідэнта Анатолія Маркевіча Александр Корзун з калектыўнай праблемай. Яго і астатніх жыхароў вуліц Савецкая і Лугавая, што ў вёсцы Вялікая Гаць, ужо каторы год запар турбуе пытанне адводу вады з падворкаў. Эта проблема уже давно, когда построили там домики. Там в основном вся улица построена, колхозники живут, работающие в колхозе. Ну и часть, с другой стороны, пенсионеры. Вяскоўцы ўжо звярталіся ў раёны і абласны выканкам, дзе ім растлумачылі, што сродкаў на меліяратыўныя работы ў гэтай вёсы бюджэтамі не прадугледжана. Дапамагчы вырашыць праблему падтапленняў прапанавалі мясцоваму сельгазпрадпрыемству. Проектную документацию мы берем на себя, оплачиваем, все делаем. Ну а уже МОЗ потом, когда будут изысканы средства, проделает эту работу. Кошт вырашанага пытання 130 тысяч рублёў. Анатолий Маркевич прапанаваў разгледзець кіраўнікам такую крыніцу фінансавання, як фонд МНС. Скажите, пожалуйста, мы можем использовать средства для проведения работ из фонда МЧС? Потому что это на самом деле стихийное, там не бедствие может быть, но проблема имеет место быть. Всегда же помогали, всегда шли навстречу для того, чтобы почистить канал или там прокопать канал. Я вас попрошу более предметно, давайте мы изучим ситуацию эту. Да, ну и чем можем, пускай уже, если фонды распределены, хотя бы понимать, что будет происходить в следующем году. Но, ну хотя бы часть сделать, потом в следующем году вторую половину сделать. У час абмеркавання былі прапанаваны іншыя варыянты вырашэння праблемы. Вынікам сустрэчы жыхар Гаці застаўся задаволены. Акрамя яго па дапамогу да памочніка прэзідэнта звярнуліся жыхары Івацевічаў, Косава, вёсак Краі, Пяскі, Аброва. Былі выказаны нараканні ў адрас прокуратуры дзейнасці мясцовай землеўпарадкавальнай службы і кіраўнікоў некаторых мясцовых сельскіх гаспадарак. У дачыненні да аднаго з дырэктараў адкрытага акцыянернага таварыства будзе праведзена усебаковая праверка. Конечно же, мы по каждому факту разберемся детальнейшим образом. Самым детальным образом на уровне управления внутренних дел. Шэраг зваротаў да Анатолія Маркевіча тычыўся адной агульнай тэмы – добраўпарадкавання новых вуліц у райцэнтры. Пытанні з дарогамі мясцовай улады абяцаюць вырашыць ужо ў наступным годзе. Тетяна Будгасаім, Крысціна Пратасавіцкая, Александр Дьяченко. Телерадиокомпания «Брест».